Всем прывітанне. Сёння мы на першым паўфінале сваёй гульні ад моладзевага блока. Так, граем, як звычайна, палітычнае і окалапалітычнае пытанне, ну, заадно всякія мемы па Беларусі і гэтак далей. Сёння у нас сустракаюцца пераможцы розных гульняў. Па-першае, гэта Света з Сянно. Што-небудзь змянілася ў Сянно? А, господи, у цябе сціралка працуе. Сціралка працуе ўсё мацней і мацней. Я зразумеў. У Сяно все так же нічога не адбываецца. Добра, чакаем, калі яна скончыць працу. З намі грае Алесь. Які ты все яшчэ журналіст Трыбуны? Усё яшчэ. Пасля таго, як ты адмовіўся піарыць яе мерч, тебя не уволілі, да? Так ты ж усё роўно ўставіў гэта ўсё ў відэа, таму как бы залічана было. Залічана. Окей. І з намі грае сёння Даніла Лаўрэцкі, які грае з грыпам, але ўсё роўна змог дайсці да нас. Гатовы да перамогі? Прывітанне, гатовы. Ну, на мой погляд, сёння у нас самы моцны паўфінал, скажем так, група смерці. Ну, паглядзім, што з гэтага ўсяго выйдзе. Давайте я вам нагадаю правілы. Мы граем 3 тура, выбираем пытанне. Пасля таго, як пытанне выбрана, на яго могуць адказваць усе. Калі неправільна адказаў, балы мінусуюцца, калі правільна, балы плюсуюцца. Першы, той, хто адказвае, выбіраецца сярод тых, хто першы нажаў рандомна. Неяк так. Калі будуць пытанні, па ходу разбярэмся. Вось, тады я запускаю першы тур. Так, тэма экспрэсіяністы. Дэкрэт номер 3. Бісмарк. Па вачах. Чэмпіёны па шахах. Салідарнасць. Так, хто у нас будзе пачынаць? Пачынаць будзе той, напэўна, хто першы прыйшоў. Так, значыць, пачынае Света. Калі ласка. Экспрэсіяністы за 100. Аўтар. Рамачку чакаем, калі з'явіцца, і нам можна нажимаць. Даніла. Ван Гог. Тоеш, да? Нет. Света. Гэта Мунк. Справедліва. Зноў жа чакаем рамачку. Напэўна, у нас всякія французскія художнікі. Света. Ну, у тым ліку, гэта Шагал. Ну, карціны Света себе забірае. Тут я думаю, што вы просто паглядзіце, як гэта адбываецца. Вось тут мне сказалі, што не. Ладно, прашу. Света ў бане. У вас есть шанс. Ну, Алексей. Это Хаим Сутин. Нічога сабе. Там подпіс на картине, подпис на картине. Ты по подпису отгадал Хаима Сутина? Ну там написано Сутин, да, а я ведаю Хаима Сутина. Я добью это уже без. Да, вот тут мне сказали, что это не экспрессионист, но я хз. Сайт в интернете сказал, что это экспрессионист. Прозвище пачынаецца на літару К. І некае яно славянскае. Ну, Света, да. Ну, калі такія падказкі, то, напэўна, Кандзінскі. Да, все, не трэба было так рабіць. Я чакаю падказкі на раунд пра спорт. Да, Света, прашу. Эгон Шыля. Ну, все, карціны кончились. О, господи, вы вырашылі. Так, салідарнасць узнікла на судаверфі ў Гданьску, якая насіла тыповую для камуністычнай краіны назву. Якую? Даніла? Імя Леніна. Імя Леніна. Ура, 0. 0, віншуем.
У жніўні 80-го года быў створаны забастовачны камітэт на чале з Валенцыяй, які вылучыў 21 патрабаванне да ўладаў. Валенца думаў на гэтым скончыць забастовку, аднак жанчыны настаялі на яе працягу, а Плонскай было агучана максімальна радыкальнае для таго часу патрабаванне. Якое? Максімальна радыкальнае патрабаванне ў камуністычнай краіне. Даніла? Політичний плюралізм. Давай больш радыкальна. Політичний плюралізм, в сенсі демонополізація улади, зміна режиму. Блін, вось. Алексей? Не ведаю, там дазволіць публічныя службы ў касцёле і там на телеке паказваць іх. Фактычна Даніла адказаў правільна, но адказаў ён ужо тады, Тады калі трэба было залічваць Даніле. Таму што я быў упэўнены, што гэта як Даніла сказаў, а ты пасля збіў. Света вырашыла не карыстацца сітуацыяй звяржэння камуністычнага строя. Да ёма, окей. Давай, можаш аспорыць, но мне падаецца, плюралізм і звяржэнне строя гэта розныя рэчы, не? Окей. У супрацьвагу салідарнасці ў польскай камуністычнай партыі актывізаваліся кансерватары. Для іх абазначэння з'явіўся тэрмін сугучны з будаўнічым матэрыялам, які выкарыстоўваюць практычна ў кожным гарадскім доме. Партыйны ён. Хто ён? Света? Не ведаю, можа бетон. Бетон. Бля. Окей. Аператыўнае распаўсюджанне інфармацыі важна падчас любых пратэстаў. Таму ў час увядзення ваеннага становішча ўлады ў першую чаргу адключылі менавіта тое, што спрыяла распаўсюджанню інфы па краіне. Што адключылі ў Польшы падчас ваеннага становішча? Света? Напэўна, радыё. Не радыё. Было б дзіўна, калі б салідарнасць мала доступ да радыё. Якія вы сур'ёзныя ўсе сёння, господі. Алесь? Почту. Или телефон. Почту или телефон? Оперативно это телефон, а не почта. Ты упэўнены? Телефон. Да, телесувязь. Можа, почта? Оперативная. Ладно. Там час хутка скончыцца. Да ёма. Занадта банальна. Да, почта было б пацікавей, я згаджуся. У 81-м годзе Брэжнеў казаў: «Я ўсё думаю пра тое, хаця мы Польшчы і далі 30 000 тонн, але наўрад ці дапаможа палякам наша... Ва ўсякім разе ў нас няма яснасці, што будзе далей з Польшай. Якое слово тут замест кропак?» Калі ніхто не хоча адказваць, можна жаць пас. Мяса. Мясом хотели спыніць пратэсты. Я выбираю. Давайте. Чемпионы по шахах. Ты спартыўны журналіст. Все, твоя тэма, давай. Я не ведаю шахматы. За год до смерці Стэйніц трапіў у псіхіятрычную бальніцу. Яму здавалася, што з ягонага цела выходзіць электрычны ток, які робіць гэта. Што? Даніла? Забиваю людей. Было б класна. Я не такие. Нет. Света, мы чакаем цябе. Рухае фігуры. Шахматная фігура по доске. Телекинез атрымліваецца. Ладно. Чемпионы по шахах 200. Фішеру не падабалася, што шахматы ператвараюцца ў гульню, у якой неабходна вучыць дэбюты на 20 гадоў наперад. Таму ён прапанаваў новы варыянт шахмат, дзе фігуры на заднім шэрагу расстаўляліся ў выпадковым парадку. Цяпер гэты варыянт гульні вядомы як шахматы Фішера ці шахматы 960. Чаму 960? Тут прям падаецца ўсё лагічна. Даніла? Там ёсць 960 магчымых камбінацый. Так.
Минус 300. Ну, нормально. І мінулий раз так само да апошняга тура не быў першым, а потым газануў, што ой, дэкрэт нумар 3 парушае многія канстытуцыйныя правы, у тым ліку 32 артыкул, паколькі людзі не могуць працягваць клапаціцца пра іх без рызыкі патрапіць пад штраф. Клапаціцца аб кім? Назавіце два варыянты, аб кім клапаціцца. Света? Ну, верагодна, палітвязню. Дэкрэт нумар 3 гэта што? Не маю ніякага паняцця. Дармаедства. Даніла? Зараз. Их, так? Угу. Без рызыкі трапіць пад штраф. Не знаю, дзяцей. І? Ну, дзяцей. Клапаціцца аб дзецях і аб кім яшчэ? Два разы аб дзецях і там этих старых бацьках, ведаю. Ну, не жывёлах, а жывёлах, можа. Ну, калі б жывёлы былі прапісаны ў Канстытуцыі, у нас Ну, была так, цікавая старых Канстытуцыя. Ну, ось, окей. Гэты гурт выкарыстаў кадры з мітынгу на Дзень волі, які супаў з пратэстамі супраць закону аб дармаедах для свайго афіцыйнага кліпу. Што за гурт? Алесь? Еду я на танке, дай дорогу. Дай дорогу. А вокруг меня все панки, дай дорогу. Дэкрэт нумар 3. Прадстаўнікі менавіта гэтага палітычнага руху, якія вельмі жорстка пераследуюцца ў Беларусі, былі асноўнымі арганізатарамі пратэстаў у Брэсце. Алесь? Прадпрымальнікі. Ну, ён пацісне руку апошняму прадпрымальніку. Света? Мы же ўсё ж анархісты. Да, палітычны рух прадпрымальнікаў. Там не было руху, там было просто... Там не было палітычны рух, там был рух, а прадпрымальнікі гэта рух. Хотя, ну, я признаю, что я дурачок. Ну, это было весело. Назовите краіну, якую стварыў Отто фон Бісмарк, поўную назву. Поўная назва? Даніла? Баварская республика. Не, меня пужае поўная назва. Это... Два слова. Германская империя. Германская Ну, империя. да. Можно было просто спытацца без гэтай поўнай. Без поўнай назвы. Ты мяне збіла поўную назву. Я думаю, Я так само думала, что там трэба сказаць германская там імперія германской нацыі. Добре, сказали бы Германия, я б не залічыў. Даніла працягвай. Даніла. Афіцыйная назва дэкрэта менавіта такая. Ну, гэта ты опасно ўзяў. Я по-русски. О содействии занятости. О содействии занятости. Вот и какой-то субъект должен быть. Не, давай-ка, вось, там ніякага содействия занятости, там наадварот, Ну, там, каб гасіць тых, хто не працуе. А противодействие? Да, противодействие социального иждивенчества. Ну, с подсказкой плюс 300. Блин, реально, социальное толкоманство. Супер. Закончим уже. Давай. Падчас мітынгу ў Віцебску прыйшло некалькі правакатараў у масках. Яны выкриквалі гэты вельмі правакацыйны для Беларусі і таго часу лозунг. Падтрымкі не атрымалі і сышлі. А што за лозунг? Правакацыйны, напэўна, і зараз будзе, але... Беларусь, Европа, Лукашенко в жопу. Так, я могу дать вам подсказку. Давайте подсказку. Так. Ну да. Першее слово лозунга «Слава». Слава России. Выдатно. Вось, уже я пошли. Я разнастаюсь. Давайте по картиночках. Чакаем, і трэба назваць, хто гэта. Чакаем рамачку. Даніла.
Конечно. Фанатам Канапацкі, як не дзіўна, падабаецца гэта фото. Поехали далей. Ну, давайте. Ну, гэта, на мой погляд, складана. На тэсце гэта ніхто не ўзяў. Но всякае можа быць. Гэта чалавек, які Человек. знаходзіцца зараз у Беларусі і мае некае дачыненне да ўлады. Это Лукашенко молодший. Да. Это ж... Поехали. Поехали по Бісмарку. Мянушка Бісмарка стандартная для шэрагу палітыкаў. Падобным співазлучэннем называлі Дзяржынскага, Гандзі, Тэтчер. А як называлі Бісмарка? Светлана? Его называли «железный канцлер». В очах ласковые вочы. Данила? Это Тертель. Это Тертель. Ну, я всех их ведаю. Фантомас. Давайте по очах пройдемся. Давайте. Мгм. Богданович. Просто не натискается кнопка. Это Богданович? Ну. Да. То я нешта забыл себе отказы поставить, я не памятаю. Это... Я, на жаль, папая. Давайте, ладно. Бісмарк. Давайте. Нягледзячы на тое, што Бісмарк забараніў сацыялістаў, а можа менавіта таму, пры ім з'явілася першая ў свеце сістэма сацыяльных выплат, якую зараз мы лічым адной з базавых. Праўда, што будзе з ёй у будучыні, незразумела. Што увёў Бісмарк? Данила? Пенсии. Олесь, што у цябе з кнопкай? Зараз я просто не прочитал. А коли я прочитываю, то у меня просто не працуе кнопка. Окей, поспробуем. Па вачах за 500? Блять. Ну, ты нібыта... Олесь? Это тема белорусских. Блин, я думал. Так. Мне все равно, что я это ведаю, ребята, это как бы, надо просто пункты набирать. Не переживай, все яго ведаюць, просто не рызыкуюць. На брудных мячах гуляем. Па словах Бісмарка, у 1870 годзе падчас перамоваў з Францыяй ён выдаліў частку паслання нямецкага караля да французаў. Так з'явілася гісторыя пра эмскую дэпешу, якая справакавала пераможную для Прусіі вайну. Радкі аб чым выдаліў Бісмарк? Там суть была, што была магчымасць у нямецкага заняць іспанскі прэстол, а французы былі супраць гэтага і казалі адмоўся ад прэстола. Калі не ведаеце, жміце пас. Тут іншага чалавека тут няма на гэта гістарычнае ўсё пытанне. Ну похуй. Працягу перамоваў. Окей, так. Я выбираю чэмпіёна па Бісмарк і шахі. Давайте па шахах. Менавіта гэты чэмпіён свету з'яўляецца заснавальнікам дэмакратычнай партыі Расіі, свабоднай дэмакратычнай фракцыі, аб'яднанага грамадзянскага фронту і іншых палітычных арганізацый. Олесь? Гарри Каспаров. Гарики. Поспел. Это азербайджанец. Чемпионов по шахах добьем. Михаил Таль быў вядомы агрэсіўнай гульнёй і частымі ахвярамі фігур. Так і ў партыі, якая будзе надалей. Знайдзіце мат у 2 хода за чорных. Ты чё, куда? За чорных, так? За чорных. Угу. Ну, мінулы раз быў тут. На тэсце быў шахматіст, таму ён. Добра. Падказка, першы ход ферзём. Ну, это я думаю. Так он выбранный, как бы, да. Чорным ферзём. Ну. Ну, Олесь, давай. Ферзь на c4.
Да, и потом король отступает, и ты Куда король ладьей... відступає? Добре, ферзь на c4, його б'є ферзь інший. Окей. Я не увидел. Это дурачок. Зачем вообще в эти шахматы подлезть? Ферзь бьет ладью. Коли король пешка забирает, то ладья ставить мат. Ладно, больше шансов, что я откажу Бисмарк, этому я на прошлом. Рауль Капабланка быў паспяховым у многіх сферах. Быў папулярны, багаты, ведаў 4 мовы, працаваў дыпламатам, любіў увагу. Па легендзе, яго лад жыцця паўплываў на страту шахматнай кароны ў 1927 годзе. Што стала прычынай? Ён перапіў і не прыйшоў. Чым займаюцца багатыя і успешныя людзі? Якія... Ладно. Ну, один пас ёсць. Света? Ну, давайте. Шмат сексу яго было падчас гульняў замест таго, каб рыхтавацца. Ці другі варыянт, ён быў закаханы ў жонку Алёхіна і адвлекаўся. Так, што адбываецца на гэтым фота? Даніла ў бане, Света? Так, ну я думаю, што гэта... Так, стоп. Гэта з Бісмаркам павінна быць звязана. Ну добра, я думаю, што ўсё ж такі, што гэта патапілі гэты лінкор Бісмарк. Так. Ну што, па выніках... Так. Па выніках у нас першага тура Алесь 600 балаў. Рызыкнуў на шахматах, паважаем. Да, ну, Света з Данікам побач, 2000 у Светы і 200 у Данілы, таму, спадзяюся, будзе далей весялей. Таму, калі вы дасюль даглядзелі, ставце лайкі, подписывайтеся і гэтак далей. Яшчэ можаце напісаць, калі хочаце паўдзельнічаць. А мы зараз па тэмам паглядзім, што у нас тут адбываецца. Так, можа нешта трэба будзе патлумачыць. Партыя па эмблеме трэба назваць партыю, футбольныя зарады трэба нешта пра крычалкі адказаць. Мусаліні пра Мусаліні, беларускія мемы, тут сучасныя беларускія мемы там за апошнія некалькі гадоў. Беларусы ў Расіі гэта вядомыя, гэта людзі беларускага паходжання, якія вядомы ў Расіі. Ну, афрыканскія сталіцы таксама, зразумела. Алесь, пачынай. Ну, я думаю... Ой. Я выбираю футбольные заряды на 1000. Да. Пиздец. Фрагмент крышалки, якая называется «Атомная бомба». Молдавский портвейн, Саддам Хусейн, проститутка Бронштейн, Титов мясной наркоман, глюкоза йодоберман, монетизация льгот, шарикоподшипниковый завод, фанаты якого клуба выконывают эту крышалку. Обладатель Кубка УЕФА 2005 года, Центральный орден Ленина, спортивный клуб армии. Вот это вот как бы, да, давайте. Ну, я сейчас быстренько насобираю, потом... Ромео Лукаку, he's our Belgian scoring genius, he's God. Песня, якая пачынаецца так, забаранілі на англійскіх стадыёнах за расізму. Пра што ж там спяваецца? Света? Ну, я так подозраю все ж таки, что ён мае там нешта кшталту Big Dick, ці не ведаю, як ён там написано. Биг што? Дик. Дик, ладно, давай мы залишим 24-дюймовый пенис. Ну вот, забрал. О, нормально, дойдем до конца, да. Згодна з крычалкай, горад Віцебск знаходзіцца на дзвіне, а дзе стаіць Жодзіна? Даніла? Пиздец. Давай без мата. Город Віцебск на Двине. Жодзіна. Почекай, зараз. Жодзіна стаіць в рифму. В говне. Реально? Белорусские кричалки. Вибачаюся перед жодзінцями. Вибачаємося.
Ну що, Даніло, протягуємо кришалки, ці не шанове? Ну, ушли, давайте. Чекаємо рамочку. Угу. Даніла? Республіканська партія США. У меня просто кнопка не працує. Ну-ну. Так, ну бачиш, що я натискаю. Бачно. Тут все ми знаходимося ў гэтай краіне, таму павінны ведаць. Света? Спадзяюся, што гэта піс. Ваши спадзяванні не апраўданы. Ну, Гэта канфедэрацыя. Ну, вось я думала. Типа... О, ладно. Що, ведаєш? Ну ідея-то є, що заковать. Даніла? Корейская народно-демократичная партія. Ну, карацей, з якої країни? З КНДР чи з КНР? Паўночная Корея, ну, вядома. Працоўная яна, комуністычная. Ну, окей, залічна. Ну, як би, я думаю, що там одна партія. Не одна, там некалькі, там у парламенце нават 4 партыі ці 3. Окей. ЦП-ВЛС. Думайте. Думайте. Не, ёсць варыянт. Гэта ЦП ці не ЦП? Я думаю, што гэта ЦП. А я думаю, што гэта не ЦП. Болгария, что ли? Паспорті Я думаю, Ну, што по гэта... колерах это Болгария. республіканська, священная. Священная Римская империя. Так, давайте. 3, 2, 1. Российская империя партия. Ай, фігня нейка, пас. СССР это... Да. Социалисты-революционеры. Не може Я бути, понял, слишком занадто просто. пригожа виява, типу, не могло бути. Да не, ну СССР повинно это быть, самое мне первое. здавалося, минималистичнее. Неке, Это- типу, сучасная штука, сучасний дизайн. Я не вірю, що воно докладно ось так, один в один виглядало. Але добре, давайте. Менавіта гэта падзея показала сілу фашыстаў у Італіі і дазволіла Мусаліні заняць пасаду прэм'ер-міністра. Марш чернорубашечников на Рим. Да. Ну, спрацювало, а ти кажеш. Наконец-то. 200. Возвертаемся в нормальную тему. Ні, калі ласка. 10 нямецкіх бамбардзіроўшчыкаў у паветры. Так пачынаецца вядомая ангельская песня, якую фанаты выконваюць падчас гульняў з нямец. Як пачынаецца апошні куплет? There was one German bomber in the air. Сколько? One German bomber. Один. Они И- идут от 10 до 1. А, не, потом 0, потому что England... 0 или 1? 0. None. У них там от 10 до 0 идет. Футбольные заряды 200. Что, мусорная яма, да? Якое слово мы замянілі на кропкі ў гэтай крычалцы Арсенала? What do you think of Tottenham? What do you think of Tottenham? Олесь? What do you think of Tottenham? Shit, what do you think of shit? Tottenham, thank you, that's alright. We hate Tottenham. Ну, как бы, Всё, я догнался. доволен. Нарешті скончили. Да, ну теперь идем что? Африканские партии. Давай. проблемы. Ні, окей. Ну, Ні, це ж падаецца, прикольно. гэта нешта з Англіі. Даніла? Це партія Нейджела Фараля. Фараджа, да. Фарадж. Фараджа? Не Фараж. Фараль. Карацей. Ладно, я не памятаю, чия гэта партія, насамрэч. Не тое, як у парламенце зараз прадстаўлена. Ну, это какой-нибудь типа Даніла? национальный фронт. Так. В паўночных Northern Ай, все, блядь. Это кто-то из ультраправых, які тусовались типа в нулевые, в 80-е, в 90-е.
Зараз він приходить у парламент, що-то типу Просто мені національного видається, що фронту. ти сказав уже справедливу назву, але я боюся ризикнути подобрати. Я так само боюсь ризикувати, я тільки до вас приблизився. Давайте, Ну просто скажи. я ведаю. Що ти ведаєш? Я ведаю партії британські, тому я щось можу придумувати, але я не хочу National ризикувати. Front. Ну все. 3, 2, 1. Національний фронт. Блін, треба було Ну, казати, я конечно. просто читал, у них вельми шмат гэтых праворадикальных было чуваков, которые типа Белая Лига там и так далее. Ну тут не зовсім зрозуміло, що гэта правы радикал. Ну, НФ... Не, це, калі Union Jack, калі у британцаў Union Jack, то гэта правыя чувачки. Юніон Джек і стылізацыя пад НФ. Назва гэтай сталіцы такая ж, як у вядомага беларускага рэгі-гурта. Да Аддис ё-моё. Абеба. Аддис Абеба. Ну, давай. Так, менавіта ў гэты расійскі рэгіён масава пераязджалі беларусы ў канцы 19 стагоддзя і потым пры рэформах Сталыпіна. Света? Ну, я спадзяюся, што дастаткова будзе сказаць, што Сібір. Дастаткова. То я думаю, может, ты хочешь нейкі канкрэтны, по-моему, так. 30 километров от Новосибирска. Угу. Гэты папулярны гурт з Магілёва стаў вядомы пасля пераезду ў Маскву. Хіты «Маршрутка», «Улыбайся», «Простая песня». Да ну ё-моё, ну. Йова. Пасля кажите, что это интернет не имеет значения. Ни одной кнопки не выиграл, по-моему. Выйграў ты на паўсаліне ўжо, памятаю. Это эканаміст і палітык нарадзіўся ў Барысаве, але атаясамляецца з эканамічнымі рэформамі суседняй дзяржавы. Напэўна, адзіны топ-чыноўнік, які з'ехаў з РФ пасля вайны. Света? Я, конечно, не ведаю, але з замежжа з'ехаў Чубайс. Да. Прозвище забыл. Я не ведаю, что он нахер. Так я таксама першыню чую, тому я здзівілася, але просто па другіх. Ну, ён нарадзіўся просто там, а калі ён там пераехаў. Добра. Вядомы рок-гурт нават перакладаў сваю песню «Кантрабанды» на беларускую. Бо дзядуля лідара гурта нарадзіўся ў Магілёве, а потым пераехаў у Маскву будаваць хрушчоўкі. Якое прозвішча ў вакаліста і ў яго дзеда? Я вось гэту песню не ведаю. А Света? Гэта Лагутенка з Мумітроля. Я чомусь думал, что он с Владивостока. Ну, ён-то з Владивосток. Ну так, а дед в Москву переехал, как бы, ну. Пераблытаў ты мяне. Гэты бізнесовец адмаўляе, што дапамагаў рашамі беларускай апазіцыі. Хаця так лічыць Лукашенка і так казаў Пратасевіч, праўда, пасля затрымання. Якое прозвішча ў бізнесмена? Алесь? Мазепін. У яго сын у Формуле 1. У яго сын у Формуле 1. Выйграў кнопку до 1000, Так, африканские столицы 600. Адна падзея з 78 до 2009 заўсёды заканчвалася ў гэтай... Всё, ты улыбаешься ўжо, сталіцы. Цяпер гэта падзея праходзіць у Саудаўскай Аравіі, але захоўвае старую назву ў гонар гэтага афрыканскага горада. Якога? Дакар. Ага. Ну, падзея Париж-Дакар была раней, зараз только Дакар. Ось, я ж казаў, Африканские... амаль усе супер роўна ідуць. Ну, сколько там сталіцы? Африканские столицы 800. 800. Эта столица ў 2008 и 2013 годзе прызнавалася самым дарагім горадам свету. Это звязана з высокімі доходамі ад продажы нафты і алмазаў, але ўвогуле больш за палова краіны жыве за рысай беднасці. Назовіце сталіцу. Афрыканскую сталіцу. Падаецца, яна на Даніла, на ўзбярэжжы Атлантікі. Луанда. Луанда. В Анголе. Да? Португальская колония, так. Окей. Фу. Ні, треба змінити тему.
У адным з апісанняў да відэароліка напісана літаральна наступнае. Беларускі флешмоб, передача благодатного рукопожатия президента и главнокомандующего Лукашенко друг другу, дзе працаваў чалавек, які з'яўляецца галоўным героем мема. Олесь? В армии он работал. Ну, А коли я можно как- так сказать. Ну, как докладное место, но и он працевал в Министерстве обороны. А у якой части ладно, я не всё. скажу. Хорошо, давай мы залишим военкомат. За 200 не буду я тут. Белорусские мемы 400. Мы маленькие граждане, нам везде хорошо. В парке, в поле, на речке. Відэа з дзяўчынкай, якая чытае гэты тэкст і плача, было прызнана экстрэмісцкім. А як яно пачыналася? Олесь? Мы белорусы. Нам везде хорошо. Белорусские мемы 600. Сырое яйка разбіваецца на жывот партнёру і скочваецца ў раён вагіны ці пеніса, а потым яго трэба адтуль злізаць. Згодна з гэтым мемам, гэта называецца менавіта так. Олесь? Белорусский сняданок. Бля, що ти на кнопку скаржився, а? Никто не натискали інших. Я зараз Данила натискав. Белорусские мемы 800. Недавно Ігор став популярний, дякуючи одному повідомленню у Threads, який сабрав сотні тисяч лайків. У пості повідомлялося об гэтым. Света? Ну, что я на бухе иди дому. Так, я бухой иду домой. От Данила поміняв тему і глядzi, що тут адбылося за лесем. Понабірав за 1000 мемы. Гэта серыя відэамемаў, на якой паказваецца розныя прыгожыя аб'екты свету, а потым з'яўляецца подпіс. Не магу паверыць, што гэта існуе на той жа планеце, што і замест кропак назва некай дзяржаўнай установы на вуліцы Сямашка. Што за установа? Данила? Я? У меня зависло. Так, я. Да. Это ДАИ. ДАИ на Сямашка. Я там был. А что там не так? Ну, не ведаю, там просто Гранд Каньон, а потом не могу поверить, что это там на той же планете, что и Дэйда Сямашка. Выглядає оно як... Да просто отвратительное место. Там на права сдают, и там очень нервозная обстановка. Как, ну, типа, худший экзаменаторский экспириенс, который ты можешь ожидать. Не знаю, может быть, с ней, ладно, у врачей, наверное, экзамены. Окей, думаем. Саліні на потом ці столиці на потом? Ну, давайте. Саліні на потом, добра. Гэта самы стары горад у параўнанні з іншымі афрыканскімі сталіцамі. Ён шмат разоў перабудоўваўся, але захаваў ранейшае месцазнаходжанне і назву. Данила? Каир. Вядома. Пры Мусаліне быў прыняты такі закон. Калі яна набірала больш за ўсіх і больш за 25%, то атрымлівае 66% іх. Хто яна і хто яны? Данила? Так, калі яна набірала больш за ўсіх, 66% іх. Калі яна, гэта фашыстоўская партыя, а 66% гэта месцаў у парламенце. Ну, насамрэч, любая партыя, но... Прэзідэнт гэтай краіны прасіў Мусаліні ў дапамозе, асцерагаючыся ўварвання нямецкіх войскаў у 1934 годзе. Прэзідэнт якой краіны? Алексей? Австрии. Так. Шушник там и Дольфус яны спросили. И Муссолини нават дапамагаў. 800 Муссолини. Італію выключылі з Лігі нацый. Мусаліні аб'явіў аб другім нараджэнні Рымскай імперыі, а кароль Італіі прыняў тытул імператара. Усё гэта наступства адной падэі. Якой? Олесь? Войны з Эфиопией. Так. Пакідаць чалавека, які даў нам трэці шлях, і ці афрыканскую сталіцу. Наконец. Ну, давайте что тебе больше африканскую подобается? столицу. Тебе больше подобается Муссолини. Окей.
Не, мне больше ведаць. подобается африканская столица. Гінденбург казаў пра Мусаліні наступнае. Нават Мусаліні не атрымаецца зрабіць з італьянцаў што-небудзь большае, чым хто. Макароники. Ці што? Хто? А можна для ўсіх падказку? Там чым хтосьці што зрабіў з італьянцам, ці там ці хтосьці, хто чым яны з'яўляюцца? Я не зразумеў твоё пытанне нават. Ну ладно. Не, ну просто ў плане там далей ідзе, напрыклад, нейкі Гарібальдзі, ці там ідзе нейкі нічого. А, окей, все. Окей. Італьянцы не стануць большым італьянцамі. Ну і сталіцы. Агідна. Назовіце, брацы, галоўны горад гэтай краіны. О. Ну гэта, як яго? Як гэта? Тот самы. Да. Ну, Мы ж гэта все ведаем. індзійскі акіян. Калі Ну, вам ну да, дапаможа. ну, Вядома. Тут сверху Сомали вот это вот, я считаю. Я не помню, что под Сомали Я от находится. не памятаю таксама, ці гэта... Я магу вам сказаць два варыянта краіны, але я не памятаю, якая Не, з іх. не кажи. Не треба, тут как бы я... Спорачная Ну, Там эти вот подумай. озера, бачыце, вялікае. Не океан. Напэўна, гэта... Ты кнопку не Ну, нажимала? карацей кажучы, я не ведаю. Трэба А ціснуць. Эрытрэя, напэўна, а як? А, Найроби. Краіна гэта А стоп, Найробі гэта Кенія. Ну, так. Кения, да. Так, ну што, трэці тур. У нас нешта змянілася нават. Зараз Света... Я думаў, што будзе буст пасля пральнай машынкі, але 4800 трэцяе месца. На другім Даніла Ну, прайграю 600. кнопкі. Ну, мышку поменяй, мышка. И Олесь выйшаў на першае месца, 6600. Ну, там просто мне зрабілі вельмі добрый этот раунд. Ну, я казаў, што это будзе самы жорсткі паўфінал. Вось, пакуль што ўсё атрымліваецца так, як трэба. Давайте. Тэмы. Французская філасофія, палітык па Вікіпедыі, папа рымскі, Рамзан, Штазі і піва па карцінке. Ну, пиво по картинке. Света, пачынай. Ага, Штазі. Окей. Супраць дысідэнтаў выкарыстоўвалася праграма пад назвай разлажэнне. Метад уключаў рэгулярнае пранікненне ў жыллё нейкіх асоб і ў іх адсутнасць і лёгкая змена побыту. Знімалі карціны са сцяны, перастанаўлялі мэблю, ставілі будзільнік на іншы час, замянялі адзін сорт гарбаты на іншы. Мэтай было выключэнне чалавека з актыўнай дзейнасці і з'яўленне гэтага псіхічнага расстройства. Якога расстройства? Даніла? Аня пераследу. Я думаю, давай 0 зробім табе. То есть, ну, в принципе, можно, но... Олесь? Параноидальное расстройство личности. Так, ну как бы тут есть пиво. Значит, треба ісці у пиво. Ну, давай. Что там замазано? Олесь? Это аксамитное. Опередил Даника по кнопке тому. Ну, каб я не отказал липкое пиво, было б, ну, 900. Ну, я думаю, что тут. Света? Ну, тут нешта кшталту каляднае ці калядны цуд, я не памятаю. Калядны цуд. Шикоўны дызайн. Олесь. Это брестское пиво. Хуесцкая. Черт. Я бы сказал, шклоўская. Ну, Даніла? Жирная подказка. Александрия. Да, напевно, не треба було після отказа Олеся давати таку подказку. Все, Олесь, я тобі так само підкажу. Ну, давайте.
Давайте по пиву. Блин, я не памятаю. Ну, там, А Бобров? Бобров. Ого. отпустил игру я. Бобров, Папа Римский. Метафорична Папа Римський одружений менавіта з ім. Свята? Напевно, з Богом. А калі не з Богом... Не, не з Богом. ЛГБТК? Ага. ЛГБТ Папа Римський. Хоча Бог не має полу, конечно. А калі не з Богом, то з ким? З небом. Я хочу, дайте. Со Святым Духом. Ну, я вот так сделаю. З костьолом. Я ж не отказал. Ну, блин, ну ты просто запытал, коли не с Богом, то с кем? Яким костелом? А ты мне треба было отказывать со с сыном? Да, да. Тут вибрали інцест нейкі. Не просто ЛГБТ. Давайте. Згодна з жартам правых і апозіцыянераў РФ, менавіта гэта выплачвае Путін Кадырову. Олесь? О, блядь, я забыл, выбачаюсь, я забыл, как оно называется. То, что у часы Орды выплачивались, это называется... ну, на княжине, каб атрымаць, я забыл слово. Все, давай мы тебе залишим за ту, все, но тебе я подказывать не буду. Просто да, отказ. Я думал, что это конкретно, ну Ярлык, ладно, окей. хотел сказать. Ярлык, да, я цетлик. Я выбираю по картинке 1500, летим. Летим. Ой, это что-то крутое. Это белорусское пиво? Или что? Белорусское? Белорусское. Вайсбир. Ну, это светлая нейкая, но я не Пшеничная. памятаю такого зусім. Ну, написано Вайсбир, это пшеничное. Ну, всякое себе посанули, тому я подсказывать не буду. Олесь, вернись в кадр. Вельми крутое. Там Ой, сори. написано мужик. Напевно, нейкі крафт. Я Сила. не ведаю, які там зараз крафт. Не, это не крафт. Не? Ну, Паукадал. мне здаецца, гэта яшчэ адносна старая будзе, ну, Волкодав. типа, не прям сучасная. Это Не. Радей. Гэта больш Это сучасна. оно годов 7 тому появилось, это культ. Культ, ну, я Привет. кажу, что не зусім Крыніца. сучасная. Я не такую упаковку ведаю. Политик по Википедии 900. Политик за 900. Коли ласка. Блин. Думайте. Нехто з України, мне подається. Думаешь? Ну, думаю, да. Это... Ну, я понял, кто это. Краучук. Краучук, перший президент. Я не зразумеў, что это президент. Я глядел регулирование группы, и я такой, там тоже Кравчук. Там было пераемник. Понял. Ну да, я поздно зразумеў. Ну, гэта я повинен был включить. Кто бы это мог быть? Зенон Данила? Козляк. Зетмен. Зетман. Вядома як. Да. Ну, так само. А гэта, мне падаецца, нехта з Брытаніі. Сэр Уинстон Черчилль. Блин, як то хутка. А там по Чемберлену и по Этли берется хутка. Британию. Угу. Ну, вось гэта я не ведаю. Ці хутка. Тут таксама ёсць прыемнік. Отец ёсць, так. Да, я не памятаю, кто был до Хирохита. А это даже не до Хирохита, это до Хирохита. Прикинь, Япония стала крутой перший раз. Я не помню, как его зовут. Можна що посмертне ім'я, що сапраўднае ім'я. І то залічу. Эх, я не памятаю, на жаль. Акихита. Давайте послать. Ну, пасуй. Ну ладно, но мне кажется, что это... Мацухита. Мэйди. А, можно было Мэйди Мэйди. сказать просто? Так, Ай, так. блин, ну... Я не зрозумел, что можно. Так, ну давайте политик по Википедии 1500. Угу. Ну, калі ласка, тут подаецца для Польши.
Мертвый... Нет, это, подожди, четвертый. Это... Мне нужно посчитать. Квасневский. Амаль. Там написано. Блин. Света? Это Олег Качинский. Да. Да, мертвый. Я хотел его спочатку сказать, а потом я что-то подумал, что он не в 10-м же году умер. Все, Ну вот обнулился. откаціўся. Да, Штази блин, мелі это вялізную Качинский. базу дадзеных на жыхароў ГДР. У тым ліку ў іх захоўваліся шкляныя слоікі з сурвэткамі, што з'яўляліся ўзорам гэтага. Я магу даць вам жорсткую падказку одну. Усе гатовы да кнопкі? Да. Гэта трэба было для сабак, калі што. Даніла? Гэта пах. Так, образцы запаха. Лечу куда-то неизвестно куда. Почему вы молчите? Вы почему не говорите о своих соседях? Почему вы не стараетесь сделать так, чтобы война закончилась? Какое слово с цитаты Кадырова мы сховали за кропками? Олесь? Блин. Дон. Дон? Итальянец. Это чисто это. Такие. Так, Штази 900. Французскую философию спать не хочу попасть. Незадоўга да краху ГДР супрацоўнікі штазі павыкуплялі ўсе прылады вызначанага тыпу ў Нямецчыне, але ўсё роўна не паспелі давесці справу да канца. Пра якую справу ідзе гаворка? Света? Ну, магчыма, яны Шрёдеры выкупілі, каб гэтыя дакументы знішчаць. Так. Адзін з 90 і адзін з 2. У чым сэнс гэтых лічбаў датычна штазе і ГДР? Один з 90 людей был гэтым, агентом штазе, ну, крацей, стучал. А один з 2, на одного з 2 былі справы, ці былі даныя ў штазе. Докладно. Ну все, так, полетели тут вперед. Потерял игру, когда Качинского не Ну, отказал. не ноль. Да обидно, коли сам губляешь. Гэты чалавек з'яўляецца адной з ключавых фігур у філасофіі новага часу, з'яўляецца адным з заснавальнікаў рацыянальнага падыходу і аўтарам папулярнага выраза, які на латыні гучыць як «cogito ergo sum». Хто гэты чалавек? Света? Так, ну я спадзяюся, што Дэкарт. Рэне Дэкарт. Мысліў, значыць, існую. Вайны ў персідскім заліве няма, не было і не будзе. Амаль такія назвы былі ў 3 артыкулаў, якія філосаф выпусціў у 91 годзе. А вы назавіце ключавы тэрмін постмадэрнісцкай філасофіі, які звычайна прыпісваюць гэтаму філосафу. Фільм яшчэ быў «Хвост віляе сабакай», заўсёды ва ўсіх артыкулах пра гэтага чувака з'яўляецца. Так, тут я нічога не скажу. Даніла, гэту тэму для сябе рабілася спецыяльна. Ладно. Французскія філософы. Гэта Бадрыяр і сімулякры. Света. Назва самых вядомых твораў аўтара зменены. Хвароба, чужы, легенда аб абсурднай працы чалавека. Напішыце арыгінальныя назвы гэтых твораў. Света? Так, ну чума. Бляха, я дарэмна гэта зрабіла. Так, чума, потым... Ну, яно ж так чужы, по-моему, перакладаецца. Ну, ладно, допустим, давай трэці. Так. На русском можешь не сказать. Блин, что яшчэ ў яго там ёсць-то? Раз, два, три, не залічваем. Не, няма.
Ну, пасуйце, калі што. Ну, вось чаму Света вам падказала. Сторонні... Блин, так ладно, мне просидит. Што, філасофія за 1200? Гэты чалавек спрабаваў адкрыць банк, які будзе выдаваць безвыплатныя крэдыты і паспрыяе натуральнаму абмену. Таксама вядомы сваім выказваннем аб анархіі. Это не Махно. Это француз. Француз. Анархія, мать парядка. І он быццам бы філосаф. Анархія, мать парядка, гэта яго. Окей. Зараз. Ну, можете не пасаваць, тут уж як. Французская философия не мое. Я там по быдляческим темам больше. Блин, ну няўжо гэта Сартр? А не, Прудон. Ну добра, тьфу-тьфу-тьфу. Назовите гэтага філосафа-структураліста і антраполага. Асноўныя ідэі: структура важнейшая за злучэнне, мысленне бінарнымі апазіцыямі, мысленне людзей розных часу і культуры заўсёды было на адным узроўні, сваяцтва з'явілася для сістэмы абмену жанчынамі паміж групамі. Света? Ну, я спадзяюся, што гэта Клод Леві-Строс. Ну, гэта раз правильно спадзяешся. Гэты панціфік актыўна падтрымліваў арганізацыю, пра якую былі пытанні ў першым туры. Хто гэта? Даніла? Иоанн Павел II. Так. А про кого были пытания в первом туре? Я уже Солидарность. забыл. Окей. Рамзан за 1200. Які подпіс у твіта? Это Олівер, які стендапер американскі, які актыўна троліў. Ну так, это Джон Оливер, але што тут мог написать? Фанат Ливерпуля, до речі. Фанат Ливерпуля. Так. Ну, так. Ну, Калі вы готовы до подказки? Тільки слово. Подаецца 34. Не, занадто. Цяжка падабраць. Ну, давай подказку, ну. І он поўны гамасек. Ха-ха-ха. Рамзан згубіў кота і напісаў пра гэта ў інсте. Я нашел его, вот он. Не, нереально. Это твой кот? Ён заклікаў усіх рабіць такія пасты ў твиттары і тагаць Рамзана. Назовите аўтара карціны. Я гэта бачыў у інтэрнэце. Так. А я б хацела ніколі не бачыць. Жыве ў Польшчы. Я гэта першы раз бачу, тому я не ведаю. Можна псеўданім. Ну, прабачце цяпер. Яго выстаўка была недавно ў Вільнюсе, у Варшаве будзе. Ладно, давайте пасылаць. Пасуйце. Семён Скрипецкі, Ой, я не ведаю. Бурдай. У яго ўсе карцінкі в таком стілі. Так, ну гэта адзінае сур'ёзнае пытанне тут пра Кадырова. Абсалютная ўлада Кадырова над Чачнёй усталявалася пасля перамогі ў канфлікце з адным з кланам, які абапіраўся на войскі ГУРа РФ, а менавіта батальён «Усход». Ім кіравалі некалькі прадстаўнікоў гэтага клана. Назавіце прозвішча. Браты? Карамазовы. Ну, по складах ты все правильно подлечил. Давайте пасаваць, што ж. Давайте пасаваць. Ты, галоўнае, не падказвай потым, а то я пасуну. Ты уже пасанула, так. Это чеченцы? Так, чеченцы. Да, я не помню, как их зовут. Алтапасабаевы, что-то, я не помню. Правильно, Ямадаева. Ну, і вы вырашылі астацца папа рымскім і штазе. Ну, добра, ваша права. Яны пачалі з'яўляцца ў сярэднявеччы, бо дзякуючы ім бяспечна і камфортна, а падчас выбораў папы адна з іх прыцягвае асаблівую ўвагу. Алесь? Камінныя трубы. Ну,
няхай будзе каменнае. Папа Римский 900. До 1903 года пры выбарах папы кожная каталіцкая краіна магла адзін раз скарыстацца гэтым правам. Мы ведаем гэтае права, бо зараз яно замінае працы Саўбеза Ан, ды ў гісторыі Рэчы Паспалітай адыграла сваю ролю. Што за права? Света? Эй, ё-моё. Вето. Права вето. Ну, слухайте, дайте... Ну, у Олеся нават ёсць шанс 500. Да, ёсць шанс на другое месца выйсці. Папа Рымскі Інакенці VIII атрымаў мянушку сумленны, таму што прызнаўся ў тым, што ён хто? Думайте. Думайте. Еретик. Было б класна. Наўрад ці б яго сумленным назвалі. Ну, заўсёды можете пасаваць, не буду падказваць ужо тут. Банальный отказ. Банальный. А, он рызыкнул. Что он грешник. Ну, ты вырашыў для інтрыгі максімальна стварыць. Не, ну, блин, ты сказал бы. Вучыць. Вучыць. Тата. Прызнаўся сам тата. Ну что, Штази, напоследок. Ты тут не Динамо Берлин, то что поделать. По словах Ганны Фундер, аўтаркі кнігі «Украіне Штазі», нумар кабінета Мількі, кіраўніка нямецкай дзяржбяспекі, быў менавіта такім, хаця знаходзіўся на другім паверсе. Гэта адсылае нас да рамана 1984. Што за нумар быў на кабінеце? Ну, гэта трэба прям чытаць нядаўна, 1984, на мой погляд. Не, гэта вядомы факт, але я разумею, якія першыя две лічбы, якая трэцяя, вось. Вядомы факт. Я, дарэчы, шукаў, і пацверджання гэтаму я не знайшоў, толькі ў гэтым інтэрв'ю было. Не, я не рызыкну. Я што? Давай, ну что ты? Не. Так, кабінет... Так, кстати, бля, ну кабінет, дзе пыткі былі. Ну што, 7500 у Алесе, ганаровае трэцяе месца, 9400 у Даніла, які вырашыў стварыць інтрыгу яшчэ больш, і 9600 у Светы. Ну, я не ведаю, будзе ўсе валын ці не, но зараз паглядзім. Перад фіналам, перад выбарам пытанняў, я хачу вось што сказаць. Там у адной тэме будзе крыжык. Гэта значыць, што мне было проста лень пісаць новае пытанне, яшчэ адно. Да, і я вырашыў, што я буду проста замяняць тэмы крыжыкамі. І калі вы выберете крыжык, это значыць, што пытанне я напишу у GPT-чат, скажу, ствары мне пытанне для фінала сваёй гульні. Ён мне створыць, я вам яго зачытаю. Не выбирайте крыжыкі. Так. Зараз прыбіраем тыя тэмы, якія вам не падабаюцца. Пачынае з Лёхі. Я не буду подказывать. Там ніякай педафіліі няма. И все равно это не мое. Данила, прибирай. Буду гриншом. О, скрава 100. Заставьте меня упевненным в себе. Так сенсі, обирать знову? Да, пробираешь. Что тебе не подобається, да. Уф. Ну, зараз я подумаю. Я б прибрав політологію, там якесь херове питання. ВКЛ. Вибори 2010, робите ставку. Что? А какие питання буде? Одно. Фінальне? Да, одно фінальне питання. Бляха-муха, ё-моё. Так, ставка, разумела, что столько поставите, столько отримаете, столько згубите. Тут можно написать, да? О, можно написать. Да, треба написать. Так, поставив один Олесь, коли Света и Данила будете готовы? Зараз, почекай. Блин, я думал, что... Так, почекай. А, вот тут можно писать, блин, а я думаю, чому оно не отримується. Вот так. Ой, не.
А можно сменить? А, ладно. Не, уже нельзя. Коли поставил, то уже нельзя. Я так само хотел Так. изменить, но... Все, Света, давай. Так, я уже. Окей. Гэты кандыдат у прэзідэнты быў затрыманы пасля выбараў, але праз 2 месяцы быў выпушчаны з СІЗА КДБ пад падпіску аб нявыездзе. Ён правёў канферэнцыю, на якой паведаміў, што умова яго вызвалення стала дадзеная згода на супрацоўніцтва са спецслужбамі. А яшчэ з таго часу застаўся відэаролік, на якім ён спявае Владзімірскі цэнтрал на допыце. Хто гэта? Назовіце прозвішча. Ці на адказ ёсць? 2 адказы ёсць. Но час ёсць яшчэ прыкладна 30 секунд. Три отказа есть. Итак, перший. Олесь кажа, что это Олесь Михалевич. И это правильно. Ставка. А, это шутка? Ё-моё. Ну ладно. Я Так. все равно не понял. Олесь Михалевич от Данилы. Ставка. Ого! Вось так. И Дмитриев отказывая Света, и переможцем у нас нечакано становится... Два. Ай, блин, вру. Блин, Света, пробач. Ты отказала Дмитрию, а я тебе чомусь балы залечил. Ну, не, я разумею, что это. Да, какая там у тебя ставка была? Нагадай, У меня было 900-401, так. Значит, 9000. Каратей. Отнимите все взад. Як вернуть, господи. Там повинно быть 199, я думаю, у меня. 199. О! Ну что, и переможцем у нас нечакано становится Олесь. Данила, ты, да, со ставкой неяк, да. Нечакано, но это было прям круто. Віншуем. Вы гуляете со мной, я ставлю максимум за условно. Так, статистика. У меня тут есть статистика. Что у нас? Больше за все потеряно очков у Олеся 3600 минусов, у Данилы 3400 минусов, у Светы 200 минусов. Да, больше за все правильных отказов у Данилы 29, коли кому цікаво. 23 у Олеся и 20 у Светы. Ну, что, я рад, что вы разыграли такую напруженную гульню. Вам хоть подобалось сегодня? Да. Так, мне сподобалось. Да, классно. Соперники вельми моцні. Круто. Ну, все, тады я чакаю заявок на наступны сезон, не ведаю, ці будзе ён. Ну и просто там напишите что-нибудь в комментах. Все, и тут дякую всем за гульню. Всем пока. Дякую. Всім пока.